Калісьці падчас руху па вуліцы Кірова кожны мог палюбавацца сэрцам на далоні. Кампазіцыя была размешчана вось на гэтай сцяне медыцынскага вучылішча. Зараз, як вы бачыце, тут нічога не засталося. Што прадстаўляла сабой гэтая мастацкая работа і ці была яна каштоўнай? Была, сцвярджае кандыдат мастацтвазнаўства і гісторык Яўген Малікаў. Па яго словах, размешчаны на сцяне медыцынскага вучылішча барэльеф з'яўляўся характэрным упрыгожваннем будынкаў савецкай архітэктуры. У той час неад'емнай часткай стылю функцыяналізм было выкарыстанне вялікіх манументальных кампазіцый. Раней у горадзе іх было шмат, але з кожным годам іх колькасць змяншаецца. Гэты барэльеф для горада уяўляў дастаткова вялікую каштоўнасць, таму што такіх барэльефаў у горадзе, в прынцыпе, амаль і няма. Што тут не будзе гэтай кампазіцыі для горада, для эстэтычнага выгляду горада як культурнага горада, як культурнай сталіцы СНД, культурнай сталіцы Беларусі, гэта, канешне, вялікая страта, таму што культурныя сталіцы не могуць так адносіцца да сваёй культурнай спадчыны. Аднак рашэнне аб тэрмарэновацыі будынка медыцынскага вучылішча афіцыйнае і згодна з праектна-сметнай дакументацыяй пасля правядзення работ ніякага сэрца на далоні на сцяне рэканструявана не будзе. Так ці быў гэты барэльеф мастацкай каштоўнасцю і ўвогуле, ці была гэта кампазіцыя барэльефом? Это был не барельеф. Техника называется сграффито. 2F. Эта техника предусматривает использование цветных слоев штукатурки. Если говорить о ценности как произведения искусства, ну, конечно, она имела место быть, и сграффито, оно всегда украшает стенку, хотя это уже сграффито нельзя назвать было, это просто, панно, раскрашенное на разных уровнях штукатурки. Была поставлена задача утеплять или не утеплять стенку. Конечно, если произведены обследования, даны заключения специалистов, что стена, в общем-то, требует термореновации. И, конечно, все согласились с тем, что термореновацию нужно выполнить. А если ее выполнить, это, естественно, это произведение будет заложено. Але ёсць прыклады па этой жа вуліцы Кірова, крыху далей дом спецыялістаў 30-х гадоў пабудовы, таксама аздоблены рэльефамі 30-х гадоў. Дом уцеплілі, абшылі яго плітамі, але рэльефы не зносілі, яны засталіся на тым жа месцы, дзе і былі. Зразумела, што на 100% правых у гэтай сітуацыі няма. Хочацца спадзявацца, што на месцы старых твораў з'явяцца новыя, таму што менавіта яны ствараюць аблічча нашага горада, а горад без аблічча, як чалавек без твараў. Станіслаў Пшаніцын, Валерый Гапанько, Сергей Лукашук, тэлерадыёкампанія «Гомель».